Вальс, паланэс і розныя контрдансы складуць аснову танцавальнай праграмы зімовага балю праваслаўнай моладзі «Калядны цуд». Ён пройдзе 22 студзеня ў Гомелі. Праграма ўключае два танцавальныя аддзяленні, у якіх чарговасць танцаў распісана па нумарах. Чакаецца, што «Калядны цуд» збярэ не толькі жыхароў абласнога цэнтра, але і танцавальныя пары з іншых гарадоў Беларусі. Як прынята на падобных вечарынах, у антрактах удзельнікаў балю чакае фуршэт, салонныя гульні, фотасалоны, множество інших сюрпризов.